Прывітаннечка, гэта крынж тыдня, праграма на еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць і робяць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Развіццё як бы патрыятызму пайшло не туды. Чамусьці, хутчэй за ўсё, не ад вялікага розуму, як бы патрыёты лічаць, што любое лайно ператвараецца ў цукерачку, калі прыправіць яго як бы патрыятызмам. І таму публікуюць усё сваё лайно без ані граму сораму. Вось, напрыклад, мінская школьніца Сафія Пацягова, яна ж артыстка Сафі Мішэль, крыўляецца побач з вечным агнём на плошчы Перамогі і думае, што ўсё окей, бо песня ў яе як бы патрыятычная. За Беларусь, за край родной, за веру нашу и наш народ. За Беларусь, за край родной, за наш могучий славянский род. Мяркуючы па ўсім, перад намі працоўны матэрыял са здымкаў кліпа, бо інакш як патлумачыць, што мы знайшлі гэтую ж сцэнку з іншага ракурса, то бок будзе яшчэ і кліп. Рыхтуйцеся. Я китель прадеда примерю вновь, и орден славы я прижму к груди. Мы в этот день как будто вместе с ним еще раз вспоминаем кровавый бой. Хаця чаго чакаць ад артысткі, якая записывае вось такія відэа. В нашей стране мир, и мы не слышим сирен по ночам. Мы не боимся завтрашнего дня. Мы живем обычной жизнью. Мы учимся, смеемся, ссоримся из-за ерунды и миримся. Поэтому я хочу сказать огромное спасибо нашему президенту Александру Лукашенко за чистое небо над головой, за то, что я могу строить планы. Строіць планы Сафі Мішэль, вядома, можа. Пакуль у губазіку не пабачылі яе выкрутасы на плошчы Перамогі, бо такое нават тамтэйшыя аматары высокага мастацтва могуць не ацаніць. А что для тебя Россия? Для меня Россия – мама. И ее нельзя предавать. Развіццё як бы патрыятызму пайшло не туды. Чамусьці, хутчэй за ўсё, не ад вялікага розуму, як бы патрыёты лічаць, што любое лайно ператвараецца ў цукерачку, калі яго прыправіць як бы патрыятызмам. Вось, напрыклад, расійскі артыст-шаман вырашыў, што яго аўдыторыі спадабаецца, калі штучны інтэлект прымусіць тамтэйшых замежных агентаў спяваць як бы патрыятычную песню. І тут, я думаю, мы назіраем не проста здзек над тымі, каго сёння можна спакойна папінаць, калі ты спяваеш як бы патрыятычныя рэчы. Тут яшчэ і глыбокае падсвядомае жаданне шамана, каб усе, і нават ворагі, любілі і спявалі ягоныя песні. Але як такое можна любіць і спяваць не з-пад палкі, навука яшчэ не патлумачыла. Развіццё як бы патрыятызму пайшло не туды. Ось, напрыклад, прыгонных бюджэтнікаў з БРСМ і Белай Русі выгналі на вясёлае як бы патрыятычнае мерапрыемства, хаця добры гаспадар у такое надвор'е і сабаку б на вуліцу не выгнаў. Ну, што тут сказаць? Углядваючыся ў гэтыя твары, разумееш, што як бы патрыятызм – гэта не заўсёды справа добраахвотная. Міліцыя правяла ўжо 4-е вучэнні па разгоне вулічных пратэстаў. Забегаючы наперад, усё скончылася добра, усіх гераічна разагналі. Але якраз гэта тут увогуле нам не цікава.
Звярніце ўвагу, як арганізатары вучэнняў прадстаўляюць сабе пратэстоўцаў, тых, ад якіх яны збіраюцца ратаваць беларусаў. Прапаганда шосты год расказвае нам пра крыважэрных, узброеных да зубоў баевікоў, якія выйшлі на вуліцы беларускіх гарадоў у 2020-м. Але вось прыйшоў 2026 год, і якімі пратэстоўцы выглядаюць на міліцэйскіх вучэннях? Бяззбройнымі, са сцягамі і кветкамі ў руках. Карацей, міліцэйскія вучэнні, яны як следчыя дзеянні, даводзячы, хто тут зло, галоўнае не выйсці на саміх сябе. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.